Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Посутяшитель Дух, приди, наведай верников своих. Сёння, дорогие браты и сестры, костел католицкий означает урочистость послания Духа Святого. Jeszcze кажуть, день Пятидесятницы, день зеленых святов. И по-разному, але самое главное такое и принципиальное, что есть у нас у вызнавании нашей веры, это спаслание Духа Святого. Дух Святый сышел на апостолов. И сегодня, как на апостолов, заходит на каждого из нас. Поэтому мы молим и просим Духа Святого, как сышел на нас, как был с нами, как радость Ягоная была внутри нас, как мы могли прославлять Бога Отца и хвалить Его заусёды и жить этою своей верою прославлением. Дорогие браты и сестры, подчас этой святой мши мы молим и дякуем Богу Всемогутному за наши молитовные колы, які есть у нашей парафии, але особливо за ружи, ружу слуги Божого Отца Фабияна, ружу Маті Божої з Люрд, ружа Святой Тереси Дитятка Єзус, ружа Маті Божої Шкаплерной, нехай Пан Бог благословляє. Дякую вам за вашу молитву сьогодні особливим чином і так, і завсюди, що чините. Это великая Божья ласка для нас, для нашей парафии, дорогие браты и сестры. Так само хочу подяковать Богу Всемогутному за ваших родных, за ваших близких. Прошу здоровья, Божьей ласки, опеки Найсвятейшей Панны Марии для Геннадия Шиманца у день его народжения и Дануты Лапко з нагоди юбилею. Божьего благословления, даров Духа Святого, опеки Мати Божией, моцного здоровья для Марии Качановской з нагоди дня и народжения. Божьей ласки, опеки Матки Божией и здоровья для Миколая Турчановича у день народжения и для его семьи просим ласки. Нехай Пан Бог Всемогутный примет до небесного володарства Каладинских Янину, Казимира, Юзефа, Селицких Яна, Эдуарда, Попковскую Ядвигу у 3 годы после смерти всех померлых семьи Поповских, Тихановича, Вацлава, Ивана Брониславу, Иосифа, Шибук Марии, Виктора Станислава, Юзефу, Вольго, Казимира, Мишук, Юзефу, Ивана, Юзефу, Казимира, Пажога Нину, Станислава, Франца, Мойса Леокадии, Геннадия, Нины Надеи. Просим за Алену 3 годы после смерти и Миколая Кобрика 9 дней после смерти. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли изложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному. И вам, браты и сестры, что зграшив я вельми, думкою, словом, учинком и занятванням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Смилуйся над нами.
Боже, Ты праз таємницю сьогоднішнього свята освячаєш свой костел, який єднає всі племена і народи, наповнив весь світ дарами Духа Святого і обновив в серцях вірних плен Твоєї ласки, якую ми отримали на початку обвящення Євангелія, праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоєго Сина, і який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Сідайте, коли ласка. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. Калі настаў дзень пяцідзясятніцы, усе былі разам на адным месцы. І раптам узняўся шум з неба, нібы павеў моцнага ветру, і напоўніў увесь дом, дзе сядзелі яны. І з'явіліся ім языкі падзеленыя, быццам ад агня, і затрымаліся на кожным з іх. І напоўніліся ўсе Духам Святым, і пачалі гаварыць на іншых мовах, як Дух даваў ім прамаўляць. Былі ў Єрусаліме юдэі, людзі пабожныя з усякага народу пад небам. Калі ўзняўся шум гэты, сабралася мноства людзей і захвалявалася, бо кожны чуў іх, што яны гавораць на ягонай мове. І бянтэжыліся і дзівавалі, кажучы: ці ж усе тыя, хто гаворыць, не галілейцы, як жа мы чуем кожны сваю мову, у якой нарадзіліся? Парфяне і медзяне, і еламіты, і жыхары Месапатаміі, Юдэі і Кападокіі, Понта і Азіі, рымляне, юдэі і празеліты, крыцяне і арабы. Мы чуем, што яны гавораць нашымі мовамі пра вялікія справы Божыя. Гэта Слова Божае. Спошли, Пане, свайго Духа і обнови обличчя землі. Спошли, Пане, свайго Духа і обнови обличчя землі. Благослови душа моя Пана, а не Боже мой, Ты вельми великий, Ты опрануся у величи красу, Ты охинуся святлом, быццам шатай. Спошли, Пане, свайго Духа і обнови обличчя землі. Незрішеныя, Пане, Твоя справы, усё Ты мудро створив. Земля наповнилася Твоїми створеннями. Благослови душа моя Пана. Спошли, Пане, свайго Духа і обнови обличчя землі. Усіяни чекають, що Ти на сім єсті у свій час. Коли даєш їм, яни підбирають. Ти розкриваєш руку свою, яни насичаються добром. Спошли, Пане, свайго Духа і обнови обличчя землі. Ти собираєш їхній дух, і яни гинуть, і вертаються у свій пил. Ти посилаєш свого Духа, і повстають яни. Ти обновляєш обличчя землі. Спошли, Пане, свайго Духа і обнови обличчя землі. Читання послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, ніхто не може сказати:
Езус Пан. Калі не будзе ў Духу Святым. Розныя ёсць дары, але той самы Дух, розныя служэнні, але Пан адзін і той самы. Розныя дзеянні, але той самы Бог, які робіць усё ва ўсіх, але кожнаму даецца праяўленне Духа на карысць. Як цела адно, але мае многа членаў другія, хто іх шмат. Складаюць адно цела, так і Христос, бо ўсе мы адны, Духам ахрышчаныя, у одно цела, юдэі ці грэкі, нявольнікі ці свабодныя. І ўсе напоены аднім Духам. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Боже, Дух Святий, прийди, и неслага сваши, нам святого Его струми. Ой, жалобник поспеши, сердцем правду покажи, и свои дары нам дай. Утешитель сердц людских, наимилейший гостю их, оставу доступленных, отпочинок слушаный, и вода для прогнувших, утешение плачущих. О, святло счастливое, сердце улыбни кривое, Твоих верных наполняй, без Твоего дыхания, что ж вся род створения, пустота и небытие, что нечисто у нас обмыть, что засохло оживи, что поранено зрячи, что у нас твердое силы, скрывлено промывчини, холод сердца разогрей. Дай же Твоим верным, Твоей ласки пыльных, всех Твоих святых даров. Дай заслугу мужности, вытрывать у верности, дай и радость вечную. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Приди, Дух Святый, наполни сердце своих верных, и запалил их огонь своей любови. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Яна. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус сказав своїм учням: «Коли прийде сутешальник, якого я пошлю вам од Отца, Дух правди,
які ад Айца паходзіць. Ён будзе сведчыць пра мяне, але і вы таксама будзеце сведчыць, бо вы ад пачатку са мною. Яшчэ шмат чаго маю сказаць вам, але цяпер вам гэтага не знесці. Калі ж прыйдзе Ён, Дух праўды, навучыць вас усёй праўдзе, бо не ад сябе будзе прамаўляць, а будзе казаць вам усё, што пачуў, і будучыню абвесціць вам. Ён уславіць мяне, бо ад майго возьме і абвесціць вам. Усё, што мае Айцец, гэта маё. Таму я сказаў вам, што з майго возьме і абвесціць вам. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Сядьте, калі ласка, дарагія браты і сёстры. Сённяшняе свята – гэта амаль што адно з самых радасных святаў, якое ёсць у хрысціянстве. Радасных, мы можам задаць сабе пытанне, а чаму радасных? Вялікдзень тоже радаснае свята. Божае нараджэнне тоже радаснае свята. Кожнае свята радаснае, але сёння вельмі радаснае свята, бо сёння мы нарэшце разумеем нашую веру. Сёння зыходзіць Дух Святы, як кажа Христос, яшчэ шмат чаго маю сказаць вам, але цяпер вам гэтага не знесці. Калі ж прыйдзе Ён, Дух праўды, навучыць вас усёй праўдзе. То есть у нас здзейсняецца паўната нашай веры. У нас здзейсняецца паўната пазнання нашай веры. Мы разумеем нашу веру, чаму гэта так, а чаму гэта не так. Можете сказаць, ксёндз, можа вы так разумееце, я там, можа, не до конца разумею. Але, дарагія браты і сёстры, каб дайсці да разумення, я ў пэўнай меры разумею нашу веру, але я таксама маліў і прасіў Духа Святого, каб Дух Святы прыйшоў і даў мне зразумець. Я ніколі не забуду вось такой цікавага здарэння, якое адбылося калісьці яшчэ, як учыўся ў духоўнай семінарыі ў Польшчы. Вельмі цікавае здарэнне ў нашым. Но помню, пачаткі, першыя гады вучыўся ў Рызе ў семінары, вроде бы разумеў, вучаць нас. Але неяк мне не даходзіла ўсё гэта. І катэхізм прайшоў, і камунію прыняў, і ўсё, што трэба, і бежмаванне, ўсё, што трэба. Але вось вучуся, але все равно такое пачуццё, як у казцы. Нейкая такая, як бы, троху казачнасць гэтага ўсяго. Але вучуся, трэба вучыцца, трэба пазнаваць, бо ж экзамены трэба здаваць. Так. І помню, аднойчы, калі мы сабраліся, маліліся, вось так, была група клерыкаў, якія шмат маліліся да Духа Святога, пра заступніцтва Духа Святога, называецца эта група «Аднова ў Духу Святом». Помню, мяне запрасілі на гэтую малітву, але так, я таксама хацеў гэтай малітвы, бо перад гэтым пачытаў вельмі цікавую кніжку, якая называецца «Езус жые, Езус жывы, жывы Езус». Яна ёсць на беларускую мову, ператлумачана, і так неяк троху захапіўся вось гэтым всім, што чытаў. Меркую, што калі, думаю, пайду памалюся, пагляджу, як гэта станецца, як гэта ўсё адбываецца. Гэта была цікавая малітва, быў з намі такі святар, які шмат гадоў удзельнічаў у гэтым руху, у гэтай адновы Духу Святым, у гэтай малітоўнай групе. І мы маліліся і прасілі Бога, і памятаю добра, што адбылося ў гэтую хвіліну, як нешта такое гарачае, моцнае, кажуць, ахінула. І пасля гэтай хвіліны, пасля гэтага дня для мяне не трэба было тлумачыць, што там нешта гэта не разумею. Усё як бы нанова у веры адкрываецца. Патрэбен кожнаму Дух Божий, кожнаму Дух Святы, каб адкрыць сваю веру. Так, это не значит, что человек одразу стал святым, это не значит, что одразу там тебе на небо чуть ли не узносить. Ты по земле ходишь, але ты разумеешь про небо.
Ты по зямлі ходзіш, але разумееш пра неба. Гэта вельмі важна, разумець пра Бога, неяк зразумець, навошта гэта ўсё патрэбна. Бо чаму сёння так шмат людзей не ходзіць, можа, да касцёла? Яны по зямлі ходзяць, але не разумеюць, навошта ім неба патрэбна. Яны не разумеюць, таму што настолькі зямля прыцягнута, але не могуць разумець, навошта ім неба патрэбна. Вось гэта праблема асноўная. Моладзь таксама, яны не разумеюць, навошта ім неба. Мы, можа, так даказваць, стараемся даказаць ім, што патрэбна малітва. Часамі мамы чи бабулі, дзядулі гоняць да касцёла, як на сілу дзяцей старэйшых, падросткаў, асабліва іх не выгнаць, хіба к телефонам так заманьваць, ісці телефонам, так, это сам. Иди сюда, иди сюда, иди сюда, дам каля касцёла паглядзець табе у телефон, то будзе так ісці за этим телефоном, так. Поэтому, паважаныя, тут вось гэтая, бо гэта праблема есть, не могуць зразумець, навошта нам неба патрэбнае. Каб чалавек хоць капельку зразумеў, на што яму неба патрэбна, ён бы аддаў усё, як святая Тэрэса, дзіцятка Езус сказала, каб людзі зразумелі, што ёсць у найсвяцейшым сакраменце, жывы і сапраўдны пан Езус, яны бы ішлі там перад касцёламі, было бы рэгуляваны рух, вось, каб людзі прайшлі да касцёла, там было бы наплывы такія, каб хоць кроплю зразумелі гэта, зразумелі таямніцу Еўхарыстыі, зразумелі, што Христос жывы і сапраўдны у найсвяцейшым сакраменце. Каб чалавек зразумеў, навошта яму неба патрэбна, чалавек бы не задумаўся, што нядзеля, не падумаў бы, уставаць ці не ўставаць, ісці ці не ісці да касцёла, не падумаў бы, што ён там будзе рабіць, што ён будзе ўдзельнічаць у вялікай літургіі неба, самого неба. Таму што літургія святой імшы – гэта літургія нябесная, дарагія браты і сёстры. Літургія таямнічая, літургія Езуса Хрыста, дзе Дух Святы яшчэ раз зыходзіць на ўсіх нас і яшчэ раз адкрывае вялікую таямніцу жыцця, смерці і воскресення Езуса Хрыста. Жыцця, смерці і воскресення той ахвяры, якую Христос злажыў за кожнага з нас, каб мы зразумелі, што неба адкрыта для нас, бо Ён адчыніў брамы валадарства нябеснага, зышоў да адхлані, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага. Веру ў Духа Святога, бачым, веру ў Духа Святога. Касцёл дае магчымасць, каб мы зразумелі таямніцу Святой Тройцы ў гэтым вызнанні святой веры. Паглядзіце, што Христос сёння гаворыць. Дух праўды навучыць вас усёй праўдзе, бо Ён не ад сябе будзе прамаўляць, а будзе казаць вам усё, што пачуў, і будучыню вам абвесціць. Ён уславіць мяне, бо ад майго возьме і абвесціць вам. Усё, што мае Айцец, гэта маё. Таму я сказаў, што з майго возьме і абвесціць вас. Бачым, што Дух Святы зыходзіць так, Христос, які ад Айца зыходзіць Дух Святы. Які Дух праўды, я пашлю вам ад Айца Духа праўды, які ад Айца паходзіць, але з майго таксама возьме. І бачым, што Дух Святы бярэ з Христовага, бо што з Христовага бярэ? Праўду. Бярэ Євангелія з Христовага, Слово Божие бярэ. Слово Божие, якое тлумачыць нас. Мы адкрываем Божие Слово, мы разумеем толькі тады, калі Духу Святога Духа папросім, каб Ён нам адкрыў гэтую вялікую таямніцу, разумець тое, што чытаем. Бо Божие Слово есть Божие Слово. Без Духа Божага мы не зможам зразумець. Мы не зможам зразумець таямніцу неба без Духа Святога. Поэтому не толькі сёння, але кожны дзень ёсць у нас велькі-велькі адказ Божага жыцця. Калі мы распачынаем маліцца, рабіце ўсё ў Духу Святому. Хоць маленькую малітву узнясіце, прыйдзі Дух Святы, напоўні мяне, дай зразумець, дай паяднацца з Богом. У Духу Божым узносім нашу малітву. У імя Айца і Сына і Духа Святого кажам. У імя Айца і Сына і Духа Святого, у імя Найсвятейшай Троицы. У імя Божие, якое мы узносім кожны дзень малітву. Мы ўстаем, перажагнаемся, мы робім першы шаг пасля таго, як кажуць, калі ўсталі з пасцелі, калі перажагналіся, робім першы шаг толькі пасля таго, калі мы учынілі знак Святого Крыжа, калі мы прызвалі імя Божае над нашым жыццём, над нашымі крокамі, над нашай штодзённасцю. Вось гэта
па-хрысціянскі. Вось гэта з той ідэяй, што мы хочам пазнаваць неба, хочам адкрыць жыццё Божае, каб гэтае жыццё Божае нейкім чынам пранесці па гэтай зямлі, па зямлі, да якой датыкаюцца нашыя ногі, да якой датыкнуліся ногі Збавіцеля, на зямлю, якую прыйшло збаўленне, на зямлю, якая створана Панам Богам, гэта тварэнне Божае. І мы павінны гэта ўсё зразумець. Нехай Бог усемагутны, нехай Дух Святы нас асвячае, дарагія браты і сёстры. Нехай гэтыя праўды, якія сёння мы пачулі у святога Евангелія, з тых пісанняў таксама, бо ніхто, як кажа святы Павел апостол да карынцянаў, ніхто не можа казаць «Езус мой Пан», калі не будзе ў Духу Святым. Нават цяжка сказаць, што Езус мой Пан, мой Господ. Калі не ў Духу Святым, Дух Святы толькі дапаможа нам прамовіць гэтыя словы. Калі мы прыходзім да касцёла, калі бачым табернакулюм, найсвяцейшы сакрамент, і мы, углядаючыся яго, просім Духа Святога, каб прамовіць гэтыя словы. «Езус, ты мой Пан, ты мой Господ, ты уладар маёй штодзённасці. Я заклікаю, каб ты увайшоў». Поэтому нехай Бог усемагутны адарыць кожнага з нас даром Духа Святога, каб мы пазналі вялікую таямніцу Божую на зямлі і адкрылі сябе сэнс Божага жыцця у небе. Амен. Вызнаем нашу веру в адзінага Бога, Айца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и в одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, Святлого от светла, Бога соправного от Бога соправного, народженного, а не створенного, одиносудного, а и суд, ради Бога все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и втеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованы так само за нас, при Понским Пилате, был замучены и похованы, и на третий день воскрес по водным Писаниям, и взошел на небо, сядет правоучайца, и знов придет в хвале, судить живых и померных, и его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Анна и Животворца, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял пророков. Веру в один святый католический апостольский костел, вызнаю один прост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. У день с послания Духа Святого вознесем наши супольные просьбы до Бога. Молимся за святы касцёл, каб усіх яго вернікаў ожыўляў духу воскреслого Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Айца, каб вучэнне Христа, якое ён нясе ўсім людзям, паспрыяла ўсталяванню спакою і міру ў свеце. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто падчас велікотных дзён прыняў сакрамент хросту, каб умацаваныя дарамі Духа Святога, яны былі сапраўднымі сведкамі Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за краіны, дзе хрысціяне сустракаюцца з вялікімі цяжкасцямі ў вызнаванні сваёй веры, каб яны атрымалі падтрымку і суцешэнне Духа Святого. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за ўсіх, хто выправіў сваё жыццё на лепшае, каб з Божай дапамогай яны ажыццяўлялі прынятыя пастановы. Тебе просим. Выслухай нас, Пане.
Молімся за нас, тут присутных, каб дарамі Духа Святого мы былі ўмацаваныя ў веры і надзеі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Прошу Бога Всемогутного, Божьей радости, благословения, светла Духа Святого для наших молитовных группов, для оружия слуги Божьего Отца Фабияна, для оружия Мати Божией из Люрд, для оружия Святой Тересы от Дитятка Иисус, для оружия Мати Божией Шкаплерной. Нехай Бог Всемогутный благословляя их, одари Святом Духа Святого. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Прошу здоровья, Божьей ласки, опеки Найсвятейшей Панны Марии для Геннадия Шиманца в день его народжения, Дануты Лапко з нагоди юбилея Тебе просим. Выслухай нас. Божьего благословения, даров Духа Святого и опеки Мати Божией, моцного здоровья для Марии Качановской з нагоди дня ее народжения Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Божьей ласки, опеки Найсвятейшей Панны Марии, здоровья для Миколая Турчановича у день народжения и для его семьи Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Прошу володарства небесного, каб обмытые кровью Христа увайшли в Его Каладинских, семи Каладинских, Янина, Казимир, Юзеф, Силицких Ян, Эдуард, Поповская Двига и все померлые семи Поповских, Тиханович Вацлав, Иван Бронислава, Иосиф, Шибук Мария, Виктор, Станислав, Юзефа, Вольга, Казимир, Мишук Юзефа, Иван Юзефа, Казимир, Пожоганина, Станислав, Франц, Мойса, Леокадия, Геннадий, Нина, Надея, померлый Алена, померлый Миколай Кобрик. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Вельми прошу, особливо в этот день молю, ускликаем мы все до Духа Святого, каб Дух Святый зашел и освятил думки, умыслы, почуття тих людей, от кого залежить спинення воїнів, особливо війни в Україні. Боже, прийди, дай Духа Святого этим людям, каб знайшли в себе силы, каб знайшли в себе моц, каб принизили свою пыху, гордыню свою, каб спакарыліся перед Богом, зразумели, что не гэта их збавить, что гэта их загубить, каб зразумели и спынили эту войну, тяжкую кровопролитную войну, где гине шмат людей. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молю Бога Всемогутного за всех людей несправедливо осудженных. Боже, дай им силы, дай им эмоции Духа Святого вытрывать несправедливость. Молюся об навертании для тих людей, які осуджають другого чоловіка і словом, і учинком, і друком, і думкою, і всілякими своїми поводинами. Нехай звернуться до Христа. Нехай подумають, що роблять вельми страшне зло. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Божої ласки і опеки для всіх наших ахвірадавців. Я щиро дякую і всю нашу парафію, і всіх людей, які доброї волі, які стараються допомогти нам у стовпцях, у справах парафіяльних, і не тільки життя парафіяльного, але в тих задумах усіх, яких в будівництвах нашого костьола до будування. Дякую Богу усім і всім, хто працює, всім, хто допомагає. Нехай Христос Пан благословляє кожного. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Ойче, Ти навіки з'єднав нас у своїй любові, учини, каб хвала у воскресіння Твоєго Сина і моць Духа Святого вели нас до глибейшого познання Твоїх таємниців. Праз Христа, Пана нашого. Амин. Сідайте, коли ласка. Что
Молімся, брати і сестри, каб мою і вашу і ахвяру прийняв Бог Отець Всемогутним. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Просим Тебе, Ойче Небесный, учини, каб Дух Святый нам глибей, дав нам глибей зразуміти таємницю Евхаристичної ахвяри і привів нас до повного познання правди. Праз Христа, Пана нашого. Аминь. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серці. Узносим до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. За правди годна это и справедлива, слушна и забагавенна. Каб ми завсюди і всюди Тобі складали подяку. Пане святий, Ойче всемогутний, вечный Божа. Ты, каб завершить исполнение пасхальной таямницы, спаслав сёння Духа Святого на всіх, кого приняв за своих усыновленных детей у Христе, Твоим одинородным Сыне. Гети Дух Святий при народженні Костела открив усім народам соправдного Бога і з'єднав різні мови у визнанні одиной віри. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа. А хоры анgelов разом с усими святыми спевают Тебе им хвалы, неспинно ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо і земля, полные хвали Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Милостивый Ойче, покорно просим и молим Тебе праз Иисуса Христа, Сына Твоего нашего Пана, как принял и благословил гэтые дары, гэтые приношения, гэтую святую беззаганную ахвяру. Складаем ей Тебе найперш за Твой святый католицкий костел, мут ласкавый одарвать, с упокоем оховывать, яднать и кировать им во всем свете, разом со слугой Твоим папом нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом и всеми, кто верно заховывая, вызнає католицкую и апостольскую веру. Памятай, Пане, про слугов Твоих. И про всех тут присутных веру и отданость, яких Ты ведаешь. За их мы приносим Тебе гэтую ахвяру хвалы, и яны так само и Тебе приносят. За себе и за всех своих близких, за откупление своих душев, за надею на збавление и уратование узносят свои молитвы до Тебе, до Бога вечного, живого и правдивого. У едности з усім костелом, у найсвятейший день Пятидесятницы, коли Дух Святый объявился апостолам в огненных языках, найперш спашаною вспоминаем благословленную, завсюди Панну Марию, Маті Бога,
і Пана нашага Езуса Христа, а таксама святого Юзафа, абранніка Найсвятейшай Панны, святых апостолаў і мучанікаў Тваіх, Петра і Паўла Андрэя, і ўсіх святых Тваіх праз іх заступніцтва і малітвы, пра іх заслугі і малітвы, няхай ва ўсім ахоўвае нас Твая апека. Пане, ласкава прымі, просім, гэтую ахвяру ад нас, Тваіх слугаў, і ад усёй сям'і Тваёй. Захавай дні нашыя ў Тваім супакоі, збаў нас ад вечнага асуджэння і далучы да Тваіх выбраных праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Просім Цябе, Божа, моцай свайго благаслаўлення, асвяці гэтыя дары і ўчыні іх дасканалаю і мілаю Табе ахвяраю, каб сталіся яны для нас целам і крывёю Твайго наймілейшага Сына, Пана нашага, Езуса Хрыста. Напярэдадні мукі Ён узяў хлеб у свае святыя і дастойныя рукі, падняў вочы да неба, да Цябе, Бога Айца свайго ўсемагутнага, і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі, зноў Табе падзяку складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Пане, мы слуги Твои, и Твой люд святый, успоминаючи благословленную муку и воскресение, а таксама хвалебное у небаўшэсце Езуса Христа, Сына Твоего, Пана нашага, складаем Найсвятейшей величи Твоей, с Твоих даров и щедротов ахвяру чистую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святы життя вечного и келих вечного збавлення. Узглянь на яе милостиво и спагадна и ласкава прими яе, як принял дары праведного слуги Твоего Авеля, ахвяру патриарха нашего Авраама и святую да беззаганную ахвяру, якую принес Тебе наивысшейший святар Твой Мельхизедек. Покорно просим Тебе, всемогутный Боже, загадай своему святому анёлу занести гэтую ахвяру на Твой небесный алтар пред обличчя Твоей боской величи, каб заўсёды ўсе мы, якія удзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвятейшае цела і кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае небеснае благаслаўленне і ласку праз Христа, Пана нашага. Амин. Памятай, Пане, таксама пра слугаў Тваіх, якія адышлі перад намі са знакам веры і спяць у супакоі. Просім Цябе, Пане, дай ім і ўсім, хто спачывае ў Христе, прабываць у месцы суцяшэння, святла і супакою. Таксама і нам, грэшным слугам Тваім, якія спадзяюцца на вялікую міласэрнасць Тваю, будь ласкавы даць удзел у еднасці з Тваімі святымі апостоламі і мучанікамі, з Янам, Стэфанам, Мацеем, Барнабам і ўсімі святымі Тваімі вядзі, просім і нас у іх супольнасць, не дзеля нашых заслугаў, але дзякуючы Твайму прабачэнню. Праз Христа, Пана нашага, праз якога Ты, Божа, усе гэтыя даброты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш,
благословляешь и нас ими наделяешь. Праз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Отримали мы Духа Святого, яки нас учинил дятьми Божьими, тому осмеливаемся оказать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко небе и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от усяго злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и прися збавцы нашего Иисуса Христа. О Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый, сходно с Твоей волей, дарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Баранку Божий, для Тебя режь на себе враги свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, для Тебя режь на себе враги свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, я Тебя режь на себе враги свету, одари нас упокоем. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пане, я не... Дорогие браты и сестры, зараз будет коммуния святая. Мы памятаем, что приходим до коммунии и клянчим на вот эту зеленую дорожку. Те, хто може вклінчить, хто не може вклінчить, ви, коли ласка старейшого зроту, ви станьте колях этой ступеньки, зложивши ось так руки, каб я уделил вам коммунию святую. Это первое. Другое, дети, якія не принимают коммунию святую, не могут принять коммунию святой, то есть еще не были у первой споведи, ці хочуть только на благословление, давно были у споведи, не робить ось так, каб ксьонц ведаў,
Не так, а вось так, каб ксёндз ведаў, што не трэба камуніям удзяць, а ўдзяліць трэба толькі благаслаўлення, вось, каб там не было ніякіх недарэчнасцяў, потом сумненняў, так далее и тому подобное. Поэтому я вас вельмі прашу. Ну и таксама вы памятаеце, што вас вельмі тоже так хотел бы припомнить про коммунию святую, что это, мы прымаем Иисуса Христа до своего сердца. И есть те люди, которые не могут, на жаль, принимать коммунии святой. Памятаем, что не позднее, не больше, как месяц назад у споведи повинен человек был быть, и не мая такого почуття тяжкого граху на своем сердце, бо тяжкий грех треба споведать обов'язково. Легкие грехи, те паўсюдныя, штодзённыя, мы молитвой исповедаюся Богу Всемогутному, ксёндз дае абсолюцию, это значит отпущение грехов, тогда ты человек можешь приступать до коммунии, але не больше, как месяц назад у споведи. Калі ласка.
Боже, Ты щедро наделяешь свой костел небесными дарами. Заховай, просим, спасланую нам ласку, каб дейсным был у нас дар Духа Святого, а духовный по силах да помог нам досягнуть вечного откупления. Праз Христа Пана нашего. Святый Архангеле Михаиле, бережи нас у змагании. Будь нам обороною, супроть святкусов И пастах злого духа, покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, моцею Божию, скинь у пекла сатану и інших злых духов, якие на звуку душу свою во свете. Сідайте, коли ласка, дорогие браты и сестры. 20 мая, понедельник, завтра, успомин на святейшей Панны Марии, Мати Костела. 23 мая, четверг, свята Иисуса Христа, Найвышейшего Вечного Святара. 25 мая, суббота, святого Беды, велебного презбитера и доктора Костела, успомин. 26 мая, неделя, наступная неделя, урачыстасць Найсвятейшай Троицы. У гэты дзень у нашай парафіі адбудзецца першая камунія для дзяцей, якія ходзяць на заняткі па рэлігіі. Святая імша у панядзелак, аўторак, сераду і пятніцу у 9 гадзін. У сераду і пятніцу вечарам рэпетыцыя з удзелам дзяцей перад першай камуніяй. У суботу у 9:30 будзе споведь для дзяцей і іх бацькоў і родных да першай святой камуніі. У чацвер святая імша ў стоўбцах у свята Иисуса Христа Найвышэйшага і Вечнага Святара адбудзецца ў 9 раніцы і ў 19 вечара. У суботу святая імша ў 19, у нядзелю у 11 і 18 і так, як заўсёды будзе. Я хочу таксама заахвоціць, каб маліліся набажэнствы маёвыя на працягу гэтага месяца. Гэта чытанне альбо спяванне літані да Найсвяцейшай Панны Марыі. У нас можна таксама, я заклікаю і дзякуй за ініцыятыву, што за возерам, як мы называем гэтае месца каля фігуркі Маткай Божай, сабіраюцца ў 20 гадзіне. Я пастараюся на гэтым тыдні абавязкова там наведаць, але таксама заклікаю таксама на 20-ю гадзіну у 20:00, 8 часоў вечара, тыя, хто бліжэй там жыве на Гагарына, на Першамайскай, дзе стары касцёл, там есть брама, на гэтай брамцы у нас пасвечаны абраз Маці Божай Ружанцовай. Таксама можна сабрацца на маёвае набажэнства. Каля крыжоў сабіраемся на маёвае набажэнства. Праўда, ў стоўбцах у нас крыжоў няма, амаль што толькі каля касцёла хіба стаіць, или каля этого самого, каля Нёмана там. Ну, шкада, конечно, трэба будзе неяк гэта і паправіць гэтую сітуацыю. Вось, поэтому заклікаю, акінчыцаў заклікаю на 20-ю гадзіну прыходзіць да крыжа і маліцца набажэнства маёвае. Вось, гэта чаму прыходзіць, скажаце, можна і дома памаліцца. Знаеце, заўсёды як прыходзіць, гэта так дапалнительны, дадатковы такі высілак чалавек робіць на хвалу Божую. Ён ідзе, дзе дваіх і траіх, дзе сабіраюцца ў імя маё, там я. Кожны раз у нас набажэнства маёвае перад святой імшой у касцёле, перад святой імшой. Я хочу яшчэ згадаць, што у сераду я попробую закончыць, там пару чалавек, я не быў у скамарожках, не благословіў дамы, і яшчэ мне вішнявец астаўся. Я, можа так, у сераду пастараюся гэта завершыць, каб это ўжо ўсё было завершана. Будзе такія пасвячэнні дамоў, але таксама гэта візіта такая, душпастырскае наведванне нашых вернікаў. Гэта вельмі добра, і гэта, ну, так, дае вялікі плён таксама. Вось у нас ўсё скарачаецца і скарачаецца тыя, хто жыве без шлюба, бо пасля душпастырскіх наведванняў там можна такая сітуацыя, што ўсіх знайсці дома
даже нават дзе-нибудь каля хлява злавіць і шлюб удзяліць, это таксама бывае. Чаму не это самае, таму што баяцца з ксяндзом убачыцца. А ксёндз сышча там, дзе ён бы не находзіўся, ў гаражы, ці там і там, под машиною, ці яшчэ дзе-нибудь усё найдзем. Поэтому лепей добровольно прийти. Все равно буду шукать. Так, это поважаныя бацькі. Працягваецца запіс на канікулы з Богом 24 год для ваших дзяцей. В гэтым годзе летнік адбудзецца ў Стоўбцах. Сестра Наталья так захацела, ну, можа, так і так добра. Ад 16 до 21 чэрвеня узрост удзельнікаў ад 1 до 7 класа. Старэйшых запрашаем у якасці аніматараў. Ахвяраванне ад бацькоў 25 рублёў. Анкеты на гэты тыдзень. Анкеты можна ўзяць у ларку. Я вас вельмі прашу запоўніць анкеты, гэта вельмі важна. Удзельнік ад пачынку будзе залічаны пасля запаўнення анкетаў і ахвяравання. Запіс да 1 чэрвеня, калі ласка, плануйце гэта. План сустрэчы будзе пададзены пазней. Усё, і кажуць, кантакты всякія з сястрой Наталіі, калі ласка. Я хочу выказаць шчырую ўдзячнасць за вашыя ахвяраванні на працы по добраўпарадкаванню касцёла. Мы амаль усё зрабілі тут, у сярэдзіне касцёла, так з пункту бачення будаўніцтва касцёла, як то гавораць. Плітка положена, то есть уже такія так званыя брудныя працы у нас унутры касцёла закончаныя. Зараз мы робім там пэўныя працы на вежы, по забеспячэнню вежы, каб вось як дождж падае, там у нас жалюзі стаяць, яны не маюць окнаў, дождж попадае ці снег попадае, каб яно не працякло, не працякала, не шкодзіла столь. Поэтому мы там зробім яшчэ пэўныя працы на вежы касцёла, каб забяспечыць ад усяго гэтага вось попаданне вады і максімальна, што маглі, зрабілі ў касцёле з спраў будаўнічых. Цяпер так званае упрыгожванне касцёла, нашыя асноўныя планы есть з вялікім алтаром. Мы зробім вось дзе этот абраз, эту цэнтральную частку. Я там перадаў пэўную суму, то есть на куб леса, на куб дуба купіць метр кубічны дуба каштуе $1500 высушанага і вышэйшай якасці. Ахвяраванне было такое, і я мог перадаць майстру, каб ён начаў работу вось над гэтай часткай касцёла. Затым у нас будзе, што тычыць тут, гэта галоўны алтар і яшчэ прэзбітэрыум, каб балязкі былі такія, каб можна было, калі прымаеш камунію, і устаць на калені. Мы тут пастараемся добра зрабіць гэта такі, што ў сярэдзіне тычыць касцёла. Асноўныя працы пайдуць у нас на касцёл знешне. Таксама тоже поступило пэўнае ахвяраванне на пачатак прац, каб палажыць гранітную плітку пры ўваходзе ў касцёл, поэтому будем старацца ўжо потихонечку туда. Я вас запрашаю, чаму будзе тыя старанні. І далей, калі я быў у Рыме, я сустрэўся з кардыналам Агустіном Аркетто, які быў калісьці нунцыем апостальскім у нас у Беларусі. Яму ўжо 84 гады ў гэтым году спаўняецца. І я быў яго сакратаром у 95-м году ў нунцыятуры апостальскай таксама некалькі месяцаў. Я яго запрасіў, каб ён асвяціў нам касцёл у Стоўбцах. А ён сказаў, конечно, вы самі разумееце, 84 гады гэта не маладзенькі. Кажа, вось, як са здароўем будзе ўсё добра, я абавязкова пастараюся прыехаць. З гэтай нагоды я запытаў дазволу біскупа нашага, арцыбіскупа Станеўскага, які даў дазвол таксама. І яшчэ на гэтым тыдні паразмаўляю з нунцыем апостальскім пра гэтую справу, потому што гэта ўсё ж такі кардынал. Гэта так, не так усё проста троху робіцца. Поэтому было бы гэта 31 жніўня, аўгуста. 1 прыпадае якраз нядзелька сентябра, а 31 аўгуста гэта субота. Якраз усе стаўбчане пасабіраюцца ў школу, і так далее, тому падобнае. Ніхто там
не застанецца дзесьці небачна. Вось, поэтому гэта такі, і яшчэ ёсць і пару месяцаў, каб мы маглі нешта зрабіць, яшчэ спатыкацца буду у райвыканкамі, будзем размову весці па добраўпарадкаванню нашай тэрыторыі. Яшчэ троху есть там розных прац, можа у нейкім сэнсе будзе якая хоць нейкая, так і кажуць, пэўныя праекты, есть справы, кажуць, будзе так, як на дажынках у далгі ўгоняць, але мы потихоньку потом іх аддадзім, гэтыя далгі. Галоўнае зрабіць, знаеце, пад шумок гэта трэба зрабіць максімальна ўсё. Это, бо тады, як будзем расцягваць, это ўсё ай-яй-яй-яй, то это так, ні канцы краі не будзе так раз, і ўжо будзе лягчэй, потом нічога, потихонечку аддадзім ўсё, это вось долги, і будзе, а будзе ўжо ўсё зроблена тут у касцёле. Поэтому вось, каб вы ведалі, што не удасца кардыналу прыехаць, мы, як кажуць, нашых мясцовага арцыбіскупа, я яму гаварыў, то есть заўсёды будзе, ёсць у нас біскупы на замену, можам так сказаць, будзе заўсёды хто-то, будзем размаўляць на гэту тэму. Але пакуль ёсць такая сітуацыя. Таксама дзякуй, на гэтым тыдні бацькі дзяцей, якія ідуць да першай камуніі, будуць прыбіраць касцёл. Мы гэты дзень назначым у нашым чаце. Яшчэ ёсць што касіць каля касцёла, калі ласка, вельмі запрашаю. Неабходна таксама абкасіць тэрыторыі на месцы старога касцёла. Гэтая тэрыторыя нам перададзена на праектаванне, так называемое. Мы вядзём праектаванне капліцы на месцы, дзе быў стары касцёл. Вось капліца тая, якая стаяла калісьці пры касцёле. Пагэтаму на час праектавання ўжо на гэта зямля нам перададзена. І калі закончыцца праект, зацвердзіць праект, гэта зямля будзе нам перададзена ва ўласнасць. Пагэтаму мы зараз адказныя, каб даглядаць гэты кавалачак зямлі. Я дзякую ўсім за уборку падвала, таксама за цудоўныя вазы, якія стаяць побач з крыжом. Спадзяюся, што і кветкі ў іх тоже будуць вельмі прыгожыя там, так, пасаджаныя. Дзякую шчыра пані Ірыне Пяткевіч і жанчынам, якія спрычыніліся да гэтага. Паважаны, у ларку можна набыць малітоўнікі «Ойча наш», часопіс «Дыялог», новы нумар, 5 нумар часопіса «Аве Марыя», «Наша вера», іншую каталіцкую літаратуру. Я вас прашу, пастарайцеся набываць каталіцкую літаратуру, чытаць пра навіны, набывайце для тых людзей, якія не могуць дайсці да касцёла, вось зайсці, падарыць журнальчык «Аве Марыя». Гэта вельмі добра. Чалавек хоць пагартае, а можа што і прачытае, знаеце, і ўжо евангелізацыя нейкая ёсць. Поэтому няхай Дух Святы натхняе кожнага з нас. Аб гэтым памятайце. Вось гэта асноўныя аб'явы. Зараз я ўдзялю благаслаўленне, а пасля благаслаўлення, калі хто хоча застацца, памолімся, будзе выстаўлены Найсвяцейшы сакрамент, памолімся малітву да Духа Святога і праспяваем літанію да Маткі Божай у рамках набажэнства маёвага. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Схилите головы на благословление. Бог Отец святла, які сёння спаслаў сваім апостолам абяцанага сучешальніка і напоўніў святлом іх сэрца, няхай благословіць вас і надзяліць дарамі Святога Духа. Няхай агонь Святога Духа, які з'явіўся над вучнямі, ачысціць вашыя сэрцы ад грахоў і напоўніць вас святлом нябесным. Дух Святы, які паяднаў розныя народы у вызнаванні адзінай веры, няхай вас умацоўвае ў гэтай веры і здзейсніць вашу надзею сузіраць Бога ў небе. Благословление всемогутного Бога, Отца и Сына, и Духа Святого, нехай сидя на вас и застанется назавсёды. Идите у супокои Христа, аллилуйя.
Аллилуйя. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя. Аллилуйя. Выставление на святейшем. О, Найсвятейша, Отстыня, веди нас за небесных прав. Дай, может, отцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам. Один в Троице, Бог святый, Тебе хвала во все веки. Коли закончится наш шлях земный, благодарство свое прими. Аминь. Летание до Духа Святого. Kyrie eleison, Христе лейсен, Кире лейсен, Христе, почуй нас. Христе выслухай нас, Ojcze z nieba Boże, милуйся над нами, Святу, Сыне Откупитель, Свету Боже, милуйся над нами, Духу Святый Боже, милуйся над нами, Святая Троица, один и Боже, милуйся над нами, Духу Святой Мудрости, змилуй, над нами, Духу Святой Розуму, милуйся над нами, Духу Святой Рады, милуйся над нами, Духу Святой Мужности, милуйся над нами, Духу Святой Умелости, милуйся над нами, Духу Святой Побожности, милуйся над нами, Духу Святой Боязи Божией, милуйся над нами, Духу Святый Святло Пророков и Апостолов, милуйся над нами, Духу Святый наш Сутешителю, милуйся над нами, будь до нас литостивый, даруй нам Духу Святый Боже, будь до нас литостивый, выслухай нас, Духу Святый, от празмерного сподевания на Божию милосердность, выбав нас, Духу святый Боже, от усялякой роспачи и сомнения в Божьей ласце, выбав нас Духу святый Боже, от супротивления спознанной правде веры, выбав нас Духу святый Боже, от зайздрости ближнему, и мая Божию ласку, выбав нас Духу святый Боже, от закаменелости сердца, выбав нас Духу святый Боже, от смерти без покаяния, выбав нас Духу святый Боже, от усяляких злых и распустных учинков и думок, выбав нас Духу святый Боже, от раптовной и несподеванной смерти, выбав нас Духу святый Боже, от кары вечной, выбав нас Духу святый Боже, простцудодейную справу Твою при зачатии Иисуса Христа, выбав нас Духу святый Боже, проспристие Твое у языках огненных, выбав нас Духу святый Боже, мы грешные Тебе просим, выслухай нас, Духу Святый, Боже, каб костел Твой святый накировать и заховать у згодями у ласку, выслухай, нас Духу святый Боже, каб нас у побожности и покоры узмацнить мне у ласку, выслухай нас Духу святый Боже, каб нас сталостью и мужностью одарить мне у ласку, выслухай нас Духу святый
каб думки наши до жадания небесных справ узнести мне в ласку, Выслухай нас, Духу Святый Боже. каб нас очистить и для годного життя для Тебе присвятить мне в ласку, Выслухай нас, Духу Святый Боже. каб нас у терпении нашим сутешить мне в ласку, Выслухай нас, Духу Святый Боже. каб нас у милости свою певнить мне в ласку, Выслухай нас, Духу Святый Боже. каб нас усіх до хвалы вечной довести мне в ласку, Выслухай нас, Духу Святый Боже. каб мы Тебе любили и деля Тебе грехов остерогалися, Выслухай нас, Духу Святый Боже. Баранку Божий, ки береш на себе грехи свету, даруй. Даруй нам, Пане. Баранку Божий, ки береш на себе грехи свету, Выслухай нас, Пане. Баранку Божий, ки береш на себе грехи свету, Смилуйся над нами. сердце чистое створил во мне Божа, и духа справедливости обнови у души моей. Пане, выслухай молитвы наши, А просьбы наши нехай до Тебе дойдут. молимся, приди Духу Святый, наполни сердце Твоих верных и запали у их огонь Твоей любови, який собрал усе народы в одинстве веры, каб Твоя ласка осветила наше сердце и оховывала нас от усялякого зла, праз Христа, Пана нашего. Аминь. Прочитаем литанию до Найсвятейшей Панны Марии. Кирия Лейсон, Христе, Лейсон, Кирие, Лейсон. Христе, почуй нас, Христе, выслухай нас. Отче з неба Божа, Смилуйся над нами. Сыне Откупитель свету Божа, Смилуйся над нами. Духу Святый Божа, Смилуйся над нами. Святая Троица Единый Божа, Смилуйся над нами. Святая Мария, Молись за нас. Святая Богородица, Молись за нас. Святая Панна над паннами, Молись за нас. Мати Христова, Молись за нас. Мати Костела, Молись за нас. Мати милосердности, Молись за нас. Мати ласки Божией, Молись за нас. Мати надеи, Молись за нас. Мати прочистая, Молись за нас. Мати беззаганная, Молись за нас. Мати непорушная, Молись за нас. Мати невинная, Молись за нас. Мати наимилейшая, Молись за нас. Мати наицудовнейшая, Молись за нас. Мати доброй рады, Молись за нас. Мати Створителя, Молись за нас. Мати Избавителя, Молись за нас. Панна наимудрейшая, Молись за нас. Панна хвалыгодная, Молись за нас. Панна прославленная, Молись за нас. Панна могутная, Молись за нас. Панна ласкавая, Молись за нас. Панна верная, Молись за нас. люстра справедливости, Молись за нас. столица мудрости, Молись за причина нашей радости, Молись за нас. святыня духовная, Молись за нас. святыня хвалебная, Молись за нас. святыня славная побожности, Молись за нас. ружа мистичная, Молись за нас. вежа Давидова, Молись за нас. вежа с кости слоновой, Молись за нас. золотый домем, Молись за нас. ковчег заповету, Молись за нас. брама небесная, Молись за нас. зорка ранішняя, Молись за нас. оздоровление хворых, Молись за нас. притулок грешных, Молись за нас. полегка мигрантов, Молись за нас. утешальница засмученных, Молись за нас. успомога християнов, Молись за нас. королева анgelов, Молись за нас. королева патриархов, Молись за нас. королева пророков, Молись за нас. королева апостолов, Молись за нас. королева мучеников, Молись за нас. королева веровызнавцев, Молись за нас. королева паннов, Молись за нас. королева усіх святых, Молись за нас. королева без граху першородного зачатая, Молись за нас. королева у неба узятая, Молись за нас. королева ружанца святого, Молись за нас. королева семьев, Молись за нас. королева супокою, Молись за нас. королева Беларуси, Молись за нас. королева свету, Молись за нас.
Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Даруй нам, Пане, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. вислухай нас, Пане, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. милуйся над нами. Молися за нас, Святая Богородица. Обсталися ми годними обіцянням Христовим. Молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться тривалым здоровьем души и тела и прославное заступництво Найсвятейшей завсюди Панны Марии. Май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и дарить вечной радостью праз Христа, Пана нашего. Амин. Твоей обороне отдаемся, свято. Святая Богородица, у наших потребах не погорджай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас нарушай, Сыну Своему нас отдавай. Молитва святого Бернарда, памятаю Найсвятейшая Панна Мария, что ніколи не здаралася, каб покинула того, хто до Тебе утекає, Тебе на допомогу кличе Твои опеки просить. Гэтым довером натхненный до Тебе, у Панна над паннами, и Мати наша имкнуся. До Тебе прихожу перед Тобою грешный плачучи стою. О, Мати Слова, не погарджай словами моими, але почуй их ласкаво и выслухай. Аминь. Таємницю сакрамента восхваляймо широ всі, тратить моцнороє право, Божу новий заповедь, що нам розум не тлумачить, святло віри принеси. Богу вечному Тройці, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от них походить, на Отцу вечного святла. Аминь. Молимся, Боже, Ты праз пасхальную таємницю Христа, откупи усіх людей, заховай у нас справу Твоей милосердности, каб мы, неспинно згадуючи таємницю нашого збавлення, удостоїлися отримати її плен праз Христа, Пана нашого.
Ты прославляешь жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і ўдзяляючы святыя сакрамэнты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен.